Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне, ну, найперш зараз эканамічных тэмаў, але не толькі, таму што якая ж палітыка без дакладней, такая ж эканоміка без палітыкі і без сацыялкі, у тым ліку. Таму пра гэта ўсё і пагаворым мы з аўтарам і вядоўцам праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок», эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім. Прывітанне, Андрэй. Вітаю. Андрей, давай пачнем з сённяшняй навіны. Сённяшняя навіна ў тым, што ну вось перавозчыкі літоўскія, якія, відаць, па-ранейшаму працягваюць верыць у гуманнасць, міласерднасць, сардэчнасць і ўсе астатнія якасці, якія запаветаваў нам Христос мець у сваёй душы, што яны прысутнічаюць і ў Лукашэнкі. І вось яны звярнуліся да яго з такой просьбай, каб ён адпусціў нарэшце фуры, якія ім належаць. Ну, чамусьці Лукашенко не захацеў сам праяўляць нейкую там гуманнасць, а перакінуў гэтую функцыю на Турчына. Што адбываецца? Ну, глядзі, ну, па-першае, гэтыя перавозчыкі звярнуліся да Лукашэнкі ўжо даўно, яшчэ там амаль на самом пачатку. Але вось сустрэча гэта адбылася толькі сёння. Ну, і моя гіпотэза палягае ў тым, што, ну, мы ж ведаем, што хутчэй за ўсё на гэтым тыдні будзе візіт Коўла ў Беларусь. І я так мяркую... А ехаць ён будзе праз Літву? Ну, і не, ну, з Коўлам уже падымалася гэтае пытанне. Коўл дакладна, ну, Літва з ім гэта абмяркоўвала, Беларусь намагалася абмеркаваць гэта з Коўлам, і мы ведаем, што Коўл сказаў, што Беларусі патрэбна разабрацца з Літвой і дамовіцца, і вырашыць гэтую праблему. Ну і вось моя гіпотэза палягае, ну, вельмі простая, яна палягае ў тым, што вось гэтая сустрэча з гэтымі перавозчыкамі была для таго, каб прадэманстраваць Коўлу, ну, бо ён прыедзе, спытаецца, прадэманстраваць, што не, ну, бачыце, мы ж вось, мы адкрытыя да кампрамісу, вось, да канструктыўнага дыялогу, вось мы вялі дыялог з перавозчыкамі, сустрэўся прэм'ер-міністр. Гэта Літва дрэнная, мы добрыя, Літва дрэнная, Літва не хоча дамаўляцца, а мы гатовыя. Вось, мы нават гатовыя абысціся без канфіскацыю, але з кантрыбуцыямі. Ну, у сэнсе, каб яны заплацілі нам за гэтую сваю стаянку. Вось. Ну, то бок гэта я наўпрост гэта звязваю вось проста з візітам Коўла, вось гэтую сустрэчу. Толькі з гэтым, бо 4 месяцы. Ну, я хочу сказаць, што беларускія ж улады дамагаліся вось перамову на высшым гэтым дыпламатычным узроўні, да, 4 месяцы гэтыя. І сам факт гэтай сустрэчы гэта ўжо, ну, нейкі прагрэс, хочу сказаць. Бо яны ж адмаўляліся ад такіх сустрэчаў. Яны ж адмаўляліся абмяркоўваць тэхнічныя пытанні. Яны ж хацелі абмяркоўваць, ну, як мір ва ўсём міре з літоўскім бокам. Нягледзячы на магчымасць канфіскацыі транспартных сродкаў, беларускі бок дакладна не мае намераў і жадання гэтым скарыстацца. Наша жаданне канструктыўна дамовіцца і выйсці з сітуацыі, што склалася. То бок спачатку вы затрымалі, арыштавалі, не ведаю паводле якіх законаў, гэтыя машыны, гэтыя фуры. Потым вы іх сцягнулі усе на адмысловыя платныя стаянкі, выставілі нейкія незразумелыя рахункі за гэтыя стаянкі і запатрабавалі, каб на іншым месцы яны не стаялі. А зараз вы кажаце пра тое, што мы вообще нема жадання гэтай сітуацыі скарыстацца, мы вообще тут такія белыя і пушыстыя. Ну, вось бачыш, без канфіскацыяў, але з кантрыбуцыямі. Яны, беларускія ўлады, хочуць міру. Вось, ну так, абсалютна. Як бы, і тут узнікае другое пытанне, а не ці прыйдзецца потым беларускім уладам плаціць кампенсацыю вось гэтым літоўскім перавозчыкам за тое, што гэтыя фуры 4 месяцы тут стаяць і не працуюць, таму што, ну, гэта ж у абодва бакі, як бы, дзейнічае. Якім чынам спагнаць эту кампенсацыю? Ну, гэта пытанне ўжо, я кажу пра пытанне справядлівасці. Разумееш, да? То есть скажуць, у нас нема, как бы, нягледзячы на магчымасць там, што вот і ўсё астатняе, нема жадання гэтым скарыстацца. Наша жаданне просто, каб лукашэнкаўскі рэжым вярнуў выдаткі, якія былі страты, якія атрымалі гэтых фураў. Ну, а не, она беларускім уладам, ну, зразумела, і для іх адступіць у гэтай сітуацыі, ну, яны ўжо крыху адступілі, калі пагадзіліся на гэтыя вось, ну, на гэтую сустрэчу, да, у іх уяўленні яны ўжо зрабілі крок
наперад. Але не падаецца, Андрей, тут мы зараз можа быть трошечку у такую сферу палітыкі уваходзім, але тым не менш, што гэта просто пусканне пыл у вочы напярэдадні, як ты слушна адзначыў, візіта Коула, каб потым сказаць: Кол, ну так поглядзі, мы ж тут вот. Абсолютно гэта так і ёсць. Все, калі Кол запытае, ну калі Кол раптам запытаецца у Лукашенко: а что там з Літвой? Лукашенко ему зараз можа сказаць: ну, все ў парадку, там же ж он турчын. У нас быў канструктыўны дыялог, все, мы готовыя да кампрамісаў. Літоўцы не готовыя да кампрамісаў, літоўцы дрэнныя, мы добрыя, літоўцы не готовыя заплаціць, каб мы ім аддалі іхнія машины. Так, ну гэта ўжо дэталі. Я так разумею, што яны спадзяюцца, што Колу гэтыя дэталі удавацца не будзе, там хто каму чаго павінен заплаціць. Дарэчы, давай, можа быть, яшчэ один момант, які таксама сёння стаў вядомы, навіна про тое, што там Венгрыя звярнулася да еўрапейскіх структур, каб что-то там ўсё ж таки рашэнне было на карысць беларускіх угнаенняў прынятае. Что там адбываецца? Ну, Венгрыя, ну па-першае, это Венгрыя, так, і яе заўсёды асаблівая пазіцыя наконт Беларусі і Расіі, таму да таго, як гэта, ну, павінен прайсці вялікі шлях да таго, як гэтае рашэнне будзе прынята еўраструктурамі. А па-другое, ну, яны прапанавалі, каб вось адмянілі гэтыя пошліны на беларускі, ну там такія, на расійскі, беларускі там калі, каб дазволілі прадаць. Я, дарэчы, не вельмі разумею, якія пошліны на беларускі калі адмяняць трэба, бо яго ўвогуле нельга прадаваць, таму я так разумею, што Венгрыя крыху не ў курсе сітуацыі, магчыма. Вось, ну, яны гэта звязваюць вось з перакрыццём гэтага армузскага. То бок краіна сябра Еўрасаюза не ведае, якія, на каго, на якія галіны Еўрасаюз у тым ліку і з, так сказать, згоды Венгрыі наклаў санкцыі. Ну, слухай, господи, ну хто будзе ўдавацца ў гэтыя нязначныя дэталі? Каму гэта патрэбна? Тут галоўнае ж заявіць. Ну, таму я не бачу, каб гэтая ініцыятыва, яна мела нейкае продолжение. Ну, то бок, будуць заявы ад Венгрыі, будуць заявы ад Беларусі, будзе Беларусь, можа, ОАН казаць, што вось мір там галадае, і зараз пачнецца там голад, чорная смерць, яшчэ нешта без беларускага калію. Але, ну, практычных я, насамрэч, не бачу такіх наступстваў. Ну, Венгрыя гэта звязвае з перакрыццём Армузскага праліву, як мы вядома, з тым, што вось зараз там праз яго ішло шмат угнаенняў, і вось зараз яны ісці не могуць, і таму вось трэба, ну, беларускія дапусціць угнаенні. То бок яны там не ведаюць, якія там санкцыі ёсць, якія нема, но яны памятаюць, што да выбараў у Венгрыі, ну я маю на ўвазе Орбан, засталося 16 дзён. 16 дзён, ну вось і патрэбна неяк прыцягнуць увагу хоць чым-небудзь, які... Ну вось гэты канфлікт з Украінай, які адбываецца, ну то бок гэта ўсё, ну гэта ўнутраныя палітычныя пытанні ў асноўным Венгрыі. То бок ляпнуў і ляпнуў. Ну, неяк то бок так. Фактычна на сённяшні дзень гэта пытанне, ну просто бессэнсоўна уздымаць, таму што яно не можа быць вот сёння на заўтра вырашана. Ну, у дачыненні да беларускага калі дакладна, таму што там галоўная праблема, яго нельга вазіць праз Еўропу. Ну, як вы будете яго купляць у Еўропе, калі яго нельга вазіць праз Еўропу? Ну, то бок, вось... Слухай, ну, а расійскага калія гэта ж не тычыцца? Ну, расійскага калія гэта не тычыцца. Вось якраз пра расійскі калій гэта вось на расійскі калій там ёсць пошліны, яны даволі высокія, наколькі я памятаю, ну я не скажу якія, але яны даволі высокія на расійскі калій, але ён вольна прадаецца там і яго можна купляць. Таму то бок расійская кампанія можа купіць беларускі калій, перапакаваць яго, умоўна кажучы, наклеіць сваю ўжо там наклеечку з іншай назвай і прадаваць у тую ж самую Венгрыю. Можа, і магчыма яны так і робяць і да гэтага часу. Магчыма, вось Венгрыя ведае, што ёй прадаюць беларускі калій, таму, а што ён там пад другой шыльдачкай, яна, ну, як бы не ўдавалася дэталі, да, а вось, ну, магчыма, яна гэта ведае, і таму, ну, вось, і таму беларускі калій там таксама аказаўся ў гэтым спісе. Давай ўжо, калі зайшла справа пра калій, пагаворым пра сітуацыю з вайной в Іране, дакладней пра сітуацыю в Армузскім праліве і дакладней сітуацыю, на якую звярнула сваю увагу міністарка
еўрапейская по бяспецы і замежных справах Кая Калас. Яна дакладна сказала, что за блокіроўку руху праз Армузскі праліў гэта можа адбіцца на харчовай бяспецы. Маўляў, у краіны там пэўныя не будзе трапляць калійныя угнаенні, а калі яны не патрапяць у гэтыя краіны сёлета, то на наступны год там будзе не ўражай, недахоп прадуктаў, харчаванне, голад. І здавалася, прычым тут Беларусь? А я тебе скажу, прычым тут Беларусь. Значная частка беларускіх калійных угнаенняў ішла пра Армузскі праліў. Таму Беларусь тут вось просто вельмі завязана. Не, а калі ты маеш на ўвазе больш складаную гісторыю про тое, што Беларусі могуць зняць з Беларусі там санкцыі на калійныя угнаенні, слухай, у 22-м годзе крызіс на рынку калійных угнаенняў, крызіс у прынцыпе на рынку угнаенняў быў значна горшы, чым цяпер. Тонна калія тады каштавала, здаецца, больш за $1100 одна тонна. Цяпер яна там 350, то бок розніца, да? Крызіс быў значна горшы, значна большы, чым цяпер. І ніхто тады санкцыі з беларускага калію не здымаў. Таму вось, гэтая праблема асобна, праблема Беларусі асобна. У свеце няма дэфіцыту калія. Зноў жа, зараз, у свеце яго дастаткова, яго хапае, там ёсць лагістычныя праблемы, каб яго вазіць, таму што, вось гэты Эміраты, гэта быў такі хаб, адкуль гэты калій размяркоўваўся па краінах, у першую чаргу Азіі, канешне, і па краінах Афрыкі таксама. Менавіта беларускі калій. Вось. Таму, я не... то бок, умоўна кажучы, я зараз бачу две праблемы, не праблемы, две таких акалічнасці, звязаныя і з беларускім каліем, і вось з гэтай вайной, з гэтай праблемай перавозу праз Армузскі праліў. Першае, што праліў небяспечны, і ў тым ліку беларускі калій зараз небяспечна, то есть узнікаюць лагістычныя складанасці. З другога боку, пытанне ўсё ж такі патрэбы калія на рынку. Ці здолее скарыстацца гэтай сітуацыяй Лукашенко? Ці ёсць магчымасці дакладней скарыстацца? Не, глядзі, насамрэч Беларусь у мінулым годзе ўжо прадавала максімум сваіх калійных угнаенняў, якія нам можа прадаваць. Таму прадаваць больш, чым прадавалі ў мінулым годзе, Беларусь не зможа. Кошты на калій хутчэй за ўсё могуць вырасці, і вось на коштах, на тым на росце коштаў Беларусь відавочна скарыстае. Мы таксама будзем прадаваць наш калій даражэй, чым там мы прадавалі яго раней. Наколькі вырастуць гэтыя кошты, шчыра кажучы, я не бачу там перспектывы. Чакай, Андрей, я выбачаю, што перабіваюся. То бок, усе гэтыя размовы про тое, што ой, здыміце санкцыі з Беларусь калія, ой, там у нам там страх, няма каму прадаваць. Вон цэлыя горы гэтага калія здабытага ляжаць і не можам іх прадаць, такога няма. Не, насамрэч, праблема не ў тым, што няма каму прадаваць, а праблема ў тым, што лагістыка вельмі дарагая. То бок, вось у гэтым галоўная праблема. Прадаем у Кітай, прадаем, там у Бразілію, я мяркую, таксама прадаем, хаця не прадаем. Вось. Праблема ў лагістыкі, яна дарагая. З-за гэтага беларускі калій робіцца вельмі дарагі, таму што, вы возіце, раней вывезлі ў Клайпеду, гэта там, вось, такі адрэзак дарогі, да, цяпер вы возіце там у расійскія порты, вы возіце ў Ленінград, праз Ленінградскую вобласць, гэта далёка просто, гэта далёка, гэта каштуе грошай, гэта праблемы з тым, што расійскія порты, яны сваё перавозяць, да, і там яны перагружаныя, і там, трэба нейкую прэмію даплачваць ім. Праблема не ў тым, што няма куды прадаваць, праблема ў тым, што вось гэта маржа на, яна вельмі маленькая, і там, бываюць часы, калі гэта маржа становіцца адмоўнай, калі там Беларусь прадавала свой калій сабе, што гэтыя продажы былі стратныя просто. Там у Кітаі продажы былі дакладна стратныя, і там зменшалі аб'ёмы паставак, але прадавалі, каб захаваць нейкае там месца на рынку. Вось, то бок праблема ў гэтым. Праблема не ў тым, што яго няма куды прадаваць. Праблема ў тым, што прадаваць яго дорага. То калі размова зараз ідзе пра тое, што там зняць санкцыі з калійкі, вось што ЗША знялі санкцыі з Беларусь калія, то прынцыпу гэта як мёртвая прыпарка. Не зусім.
не зусім гэта дае магчымасці, потому что гэта дае магчымасці больш вольна разлічвацца за беларускі калій. Ну не трэба выдаваць беларускі калій за расійскі, напрыклад, да? Ну як бы тую ж Бразілію, калі мы прадаем. І мы гэта бачым на агульнай такой статыстыцы. У нас горна-здабываючая прамысловасць, у ёй вытворчасць пачала расці. Там незначна, ну таму што няма куды асабліва значна расці, але ўсё ж такі яна пачала расці. Ну яна пачала расці, таму што з'явілася больш магчымасць. Але зноў гэта гэта не нешта такое нейкі цуд, які вось там адмянілі амерыканцы санкцыі і ўсё жыццё наладзілася. Сталі зарабляць крышачку больш грошай, чым зараблялі раней. З каліем ўсё ж таки застаецца галоўная праблема, гэта праблема лагістыкі. Санкцыі, якія Літва увяла на перавозкі беларускага калію праз сваю тэрыторыю. То бок больш страшныя не амерыканскія санкцыі, хаця таксама дзесьці ўплываюць, а вось менавіта санкцыі на транзіт беларускага калія літоўскія. Абсалютна. І з гэтым, як мы бачым, ёсць праблемы, таму што колькі нам ужо год нам расказваюць, што зараз амерыканцы заставяць літоўцаў зняць гэтыя санкцыі, але нешта ж не заставілі, да? А зараз вось было рашэнне прынятае міжнародным угалоўным судом пра завядзенне крымінальнай справы, прынятае па ініцыятыве Літвы, і відавочна, што гэта як рашэнне Зеленскага, калі ён сабе прыняў указ о тым, што ён не можа размаўляць з Пуціным, да? Дык вось Літва такім чынам яна сабе забараніла размаўляць з Лукашенко. Вось таму я не бачу пакуль ніякіх перспектываў таго, што вось гэтыя санкцыі будуць знятыя. Слухай, ўсё ж такі, здаецца, ад Клайпеды, безумоўна, пэўная адлегласць ёсць, але Усть-Луга, не так далёка. Далекавата. Не, там, па-першае, далекавата, па-другое, там гэтыя дарогі, інфраструктура не тая, там іх трэба дабудоўваць. Лукашенко ж там, калісьці у яго была ідэя, ён з Пуціным спрабаваў дамовіцца, каб Пуцін вось гэтыя жалезныя дарогі, чыгунку гэтую ён дабудаваў, каб можна было болей вазіць і лепей вазіць. Проста ёсць, прапускная здольнасць гэтай дарогі, яна не тая. Там у Клайпеду гэта ўсё было спецыяльна на гэта разлічана. Вось таму таму праблемы ёсць, і праблема вельмі значная, просто вельмі значная. Так, калійка неяк выходзіць, дзіўна, што да сіх пор той шлях не адслежвалі. Выходзяць праз Расію, у Расію, а потым праз Расію і пайшла далей. Чаго его адслежваць? Усе ведаюць, як яно выходзіць. То бок мы чаго его адслежваць? Некалькі шляхоў, і у любы і адзін і другі пачынаецца з Расіі, а потым з Расіі альбо ў Кітай, альбо ён ператвараецца ў расійскі і ў тую самую Венгрыю на паля Орбана. Про Венгрыю я не скажу, это так. Умоўна, такая, што нават, Еўросаюз, там ці яшчэ куды. Альбо чыгунка ў Кітай, альбо праз Усть-Лугу там гэтымі параходамі у Арабскія Эміраты. Адкуль ужо яны там размяркоўваліся ў розныя іншыя накірункі. Так што нічога дзіўнага ў гэтых шляхах няма, ўсё даўно іх ужо адсачылі. Тэма, якую мы ўжо абмяркоўвалі на папярэдніх нашых сустрэчах, размовах, калі закраналі калійку, Максім вяртае нас да яе пытаннем: прададуць усё ж такі калійны камбінат ЗША? Зноў жа, як мы яе абмяркоўвалі, да, пра тое, што калійны камбінат будуць прадаваць ЗША, мы чуем толькі з беларускага боку. Вось, можа Беларусі не супраць прадаць калійны камбінат. Я кажу, што Махоўскі у мяне купіць там што-нибудь, а Махоўскі ні слом, ні духом. Я куплю, да? Вось. Таму мы ад амерыканцаў гэтага не чулі. Слухай, амерыканцы ніяк не выказвалі ніякага інтарэсу да вось гэтых тэмаў. Там ні публічна, ні праз нейкія крыніцы, якія, не ведаю, крыніца хоць бы якая-небудзь сказала, што так мы хочам купіць у Беларусі вось гэты слаўкалій. Не казалі. Мы гэта чуем ад беларускага боку, мы гэта чуем ад нейкіх бізнесменаў з літоўскага боку. Нават ведаем гэтых бізнесменаў, якія з'яўляюцца крыніцай з літоўскага боку. Вось. Мы ад амерыканцаў гэтага не чуем. Можа і хочуць, я не ведаю, можа і хочуць. Але прынамсі яны гэтага жадання пакуль ніяк не выказвалі. І зноў жа, год ужо гэта абмяркоўваецца. Слухай, калі б яны так хацелі, то ўжо б, можа, і купілі, пэўна, чаму ж не.
Добра, давай закрываючы тэму калія і ўвогуле как бы войны у Іране, Армузскі праліў, ўсё астатняе. Такім чынам Лукашенко калі і здолее на ўсёй гэтай сітуацыі там калійцы і звязаныя там вайне там праліў зарабіць, то толькі на маржы, калі вырастуць кошты. Лукашенко наогул не здолее, ну в сэнсе на маржы ён заробіць, але на ўсім астатнім ён страціць. Гэта ну вось слухай. Вось да, давай праз калійку, але да самой сітуацыі там наколькі яна адбіваецца на эканамічных інтарэсах. Выплываем у Армузскі праліў. Таму што гэта ну як бы яна праз яго плыве, там мы за ёю за калійкай плывем у Армузскі праліў. Глядзі, вось была гэты выступ Лукашэнкі ў Дрыбінскім, здаецца, раёне, так? І яго там запыталі вось ну з такой надзеяй, што а хто будзе бенефіцыярам вось гэтай вайны, бо кошты ж на энерганосьбіты растуць, на нафту растуць. І што адказаў Лукашенко? Ён адказаў ніхто. І ён адказаў, што усім будзе дрэнна. Ён адказаў, што інфляцыя, там усе справы. Ён сказаў, што ну можа Расія крышачку што-небудзь заробіць на нафце, але ж ну гэта толькі часова. І як бы а потым усім будзе дрэнна. І вось гэта ён абсалютна правы, потому что ну усім не ўсім, а яму дык дакладна будзе дрэнна. Ну я вось у сваёй пазамінулай праграме даследаваў гэтую тэму з нашымі інтарэсамі ў Арабскіх Эміратах. Звярнуў бы увагу, што Лукашенко калі сустракаўся, што Лукашенко перажываў не за Іран увесь гэты час, ён перажывае за тое, што Іран бамбіць сваіх суседзей у гэтым заліве. Таму што Эміраты гэта быў хаб для беларускіх тавараў. Вось літаральна за некалькі дзён да вось гэтай гісторыі з вайной у Іране беларускі амбасадар пахваліўся у Эміратах, пахваліўся тым, што ў 24 годзе беларускі экспорт у Эміраты склаў 3,6 мільярды долараў. Гэта рэальна гіганцкая сума, просто абсалютна гіганцкая для Эміратаў. Ну у нас таваразварот з Расіяй 55 мільярдаў. Дык то Расія, вось ну уяві сабе, да, то Расія, то вось ну пад бокам, а то Эміраты. 3,6 мільярды, толькі беларускі экспорт. Львіную долю гэтага экспорту ў Беларусь складаюць, будзеш смяяцца, у Эміраты мы экспартуем нафтапрадукты. Беларусь экспартуе бензін і дизель у Эміраты. Добра, што не нафту, хаця можа і нафту. Вось бензін, дызель. Што гэта такое? Гэта значыць, Эміраты былі хабам вось для беларускіх тавараў, для беларускага бензіна і дызелю. Я мяркую, што калі вось бензін і дызель прыязджалі ў Эміраты, яны там рабіліся халяль, і ўжо як эміратскія бензін і дызель ехалі ва ўсялякія краіны Азіі і Афрыкі. Ну, частка, можа, як і беларуская ехала. І вось зараз гэтая магчымасць перакрыта. Ну, то бок гэта самы доходны беларускі самая доходная частка беларускага экспорту, нафтапрадукты. Гэта то, на чым больш, ну, то, на чым зараблялі валюту, то, на чым грошы зараблялі. Слухай, у мяне зараз что-то там не складываецца ў галаве. Гэта ж той рэгіён, які нафту здабывае. Ну так, там так ён не так таму мы не прадавалі яго ў Эміраты. Да Эміратаў ён ішоў, ну як бы фармальна з беларускага боку гэта лічылася экспартам, з эміратскага гэта не лічылася экспартам, ось там ёсць розніца паміж статыстыкай. Ён прыходзіў у Эміраты, а з Эміратаў ён размяркоўваўся ў другія краіны. Ён шоў вось гэтыя там бензін, дызель, яны ішлі ў краіны Азіі і яны ішлі ў краіны Афрыкі. Ну тыя краіны, дзе відавочна няма нафты, да, ну зразумела, так. Вось і зараз вось гэта лавачка прыкрылася. Ну і гэта велізарны удар. Таму Лукашенко быў у такой роспачы, калі ён там і сустракаўся і з іранскім паслом. І таму Лукашенко, ось там же забаўна было, Лукашенко пакрыўдзіўся на амерыканцаў і ізраільцян, вось калі ён быў вось у гэтым апошнім сваім выступленні. Але на што ён пакрыўдзіўся? Ён пакрыўдзіўся не на тое, што яны бамбяць Іран. Ён пакрыўдзіўся на тое, што яны не прадуглядзелі ўсіх наступстваў з закрыццём праліва і з тым, што Іран будзе бамбіць сваіх суседзяў. Ну, я ўжо не кажу пра тое, што, ну, слухай, Эміраты і Аман, як мы ведаем, не, як мы падазраем, гэта ж месца, дзе вось, ну, усё, што было нажыта непасільным трудом. Ну, 2 мільярда
2 магнітафона. Два, да. Золото, тонны 2. 2 брыльянты, 2 невядома чаго. Да, рэчы, брыльянты. Так, брыльянты Беларусь прадавала ў Эміраты. Што цікава. Ну, калі беларускія крэветкі ішлі ў Расію, то чаму беларускія брыльянты не брыльянтамі там просто гэта тое, што мы атрымоўвалі, калі мы гандлюем з краінамі Афрыкі, мы ім, напрыклад, там вось гэтыя бензін, дызель, яны нам брыльянты, а мы ўжо прадаем брыльянты ў Эміраты. Калі, ну, гэта такі агульны, калі казаць вот рэгіён, а калі казаць пра сам Іран, наколькі ўсё ж такі нейкія эканамічныя інтарэсы звязвалі рэжым з гэтай краінай і наколькі зараз вайна па гэтых інтарэсах ударыла? Ну, глядзі, калі браць вось тое, што ёсць, тое, што было, да, то гэта не вельмі значны там аб'ём таваразвароту, хаця ў мінулым годзе там ну, як бы Беларусі увесь жа час, да, паколькі ну, мы ж са суседзямі пасварыліся, даводзіцца шукаць новыя маршруты для беларускіх тавараў. І вось Беларусь шукала маршрут праз Іран, і там у мінулым годзе дамовіліся, што вось там беларускія тавары будуць ісці праз Іран, гэта было даволі забаўна. Літаральна за тыдзень да вайны беларускі міністр прамысловасці расказваў, як ён ездзіў у Іран, каб дамовіцца аб выкарыстанні іранскага порту. Я ўжо не памятаю, пра які порт ішла гаворка, ну, каб праз гэты порт там вазіць беларускія тавары. Ну, то бок там такі маршрут праз Сярэднюю Азію альбо праз Азербайджан вось павінен быў ісці. І ў мінулым годзе аб'ёмы вось гэтых транзітных перавозак яны выраслі. Ну, але, канешне, гэта не тое значэнне, ну, не супаставіма са значэннем Эміратаў для Беларусі. То бок, гэта важна, але ўсё ж такі Эміраты, ну, просто значна там, ну, я не ведаю, на парадак, можа, большыя аб'ёмы ішлі праз Эміраты, чым праз Іран. Таму за Эміраты Лукашенко больш перажывае, чым за гуманіста Хаменеі і гуманістычны іранскі рэжым. Вось быў у нас дня, ну, колькі часу таму прадстаўнік Белпола Владимир Жыгар і распавядаў пра тое, што вырашылі вось у Беларусі пабудаваць свой завод па вытворчасці снарадаў як для зенітна-ракетных комплексаў, так і 152-мм, 122-мм, калі не памыляюся. І я да чаго гэта ўзгадываю? Таму што паводле першапачатковых усіх планаў усе тэхналогіі, усе станкі, усе вось гэтыя ленты, ці як яны там называюцца, па вытворчасці, то ўсё абсталяванне мусілі закупіць у Іране. Ну, вось. Іран потым мусіў пастаўляць неабходную там для вытворчасці пораха, таксама нейкія там кампаненты, таксама дзяліцца тэхналогіямі і ўсім астатнім. Безумоўна, для чаго завод гэты лукашэнкаўскаму рэжыму? Зарабіць на вайне ва ўкраіне. Так. І зараз атрымліваецца, што і гэтага не будзе пастаўлена, пакуль што гэта ўсё пад пытанне, таму што Іран нічога не паставіць. Ну, відавочна, Ірану зараз гэта ўсё самому вельмі патрэбна, да? Але ну там насамрэч не толькі зарабіць на вайне ва ўкраіне, таму што там же Беларусь на пачатку вайны вывезла реально ўсе свае снарады, як я разумею, у Расію, да? Там і яны ўжо скончыліся гэтыя снарады. Ну, тое, што запасы савецкіх часоў. Ну, так. І так, я так разумею, што Лукашенко, калі ён зараз пачаў думаць пра сваю бяспеку, ён такі паглядзеў, ой, а снарадаў то ў мяне і няма. Ну, а адстрэльвацца то нечым. Няма чым. Ну, вось, таму я думаю, што гэта не толькі каб зарабіць, гэта і для уласнага спажывання так было. Ну так. Але я да чаго это прыгадаў. Вось сапраўды там, па мерках там Лукашэнкі, рэжымы, краіны, можа быць, тое, што яны там бы зарабілі, ну это не астранамічныя сумы, але добрая капейчына. Не, конечно. Плюс тут вось страты таксама добрай капейчыны на там гандлі гэтымі бензінам, дізелем. Плюс яшчэ там нейкія брыльянты, плюс яшчэ нешта што. І атрымліваецца, што так адно, другое, трэцяе, а агулам страты добрыя. Вельмі вялізныя. Ну, то бок... Но падлічыць немагчыма. Ну, слухай, вось, я назваў лічбу, да? 3,6 мільярды беларускі экспорт у Эміраты ў 24 годзе. Не ведаю, колькі быў у 25-м, не было дадзеных за 25 год. Ну, 3,6 мільярды. Ну, вось.
Вось табе это як мінімум. гэта не дакладваючы ўсяго астатня, але ўсё астатняе гэта ўжо не ты, ну просто каб разумець, гэта ўжо не тыя аб'ёмы як бы, ну і нават вось гэты завод, які там пабудаваць, ну то бок, ну завод яны все равно будуць будаваць, да, там, ну возьмуць тэхналогіі з Расіі, напрыклад, там вось там, ну праз Іран вазіць, ну таксама зараз, канешне, ну наўрад ці удасца вазіць нешта праз Іран, да, вось, але ну гэта як бы гэта не тое, што не атрыманы прыбытак хутчэй, да, вось можна казаць. Ну але ну страты мільярды, ну вось яны такія, ну то бок вось табе падлічыў 3,6 мільярды плюс яшчэ нешта. Ну не ведаю, наколькі тут эканамічная навіна, просто яна акурат такі свежая. Мы не адзін раз закраналі тэму кантрабанды цыгарэт. Вось гэтыя шарыкі таксама так званыя, якія лятуць у Літву і чамусьці так лятуць, што перашкаджаюць працы вільнюскага аэрапорта. І вось буквально днямі таксама ізноў жа такі гэтыя шарыкі вярнуліся ў паветраную прастору Літвы, ізноў перакрываўся віленскі аэрапорт, ізноўку там Літва выстаўляла гэтыя прэтэнзіі, і зноў жа супадзенне якое. Напярэдадні візіта Коула, відаць, баючыся, што літоўцы ізноў падымуць гэтае пытанне перад спецпрадстаўніком Трампа па Беларусі. Яны вось з нагоды гэтага апошняга недаўняга залёта шарыкаў так званых выйшаў намеснік міністра замежных спраў Ігор Секрэта, які заявіў, што літоўскаму боку па нейкай прычыне выгадна лічыць гэта гібрыднай пагрозай, а насамрэч, кажа ён, кантрабанда цыгарэт у Літву з'яўляецца звычайнай трансгранічнай злачыннасцю. Ну, гэта абсалютна звязана, таму што я табе скажу, што ён выйшаў пасля гэтай сустрэчы з літоўскімі перавозчыкамі. Гэта частка, як бы, ну, гэта частка яго інтэрв'ю, якое ён даваў пасля сустрэчы з літоўскімі перавозчыкамі. Таму, ну, адназначна проста, гэта адназначна адна тэма. Ну, тое, што гэта пад візіт Коула, гэта толькі гіпотэза, ну, але я лічу, што гэта гіпотэза занадта шмат супадзенняў. Так, мае права на існаванне, вось. Добра, давай закранем тады яшчэ одну тэму, бо не так шмат часу, а хацелі яе закрануць у тым ліку. Днямі Лукашенко у чарговы раз затурбаваўся самой такой з'явай, як пасярэднікі. І пачаў дзяліць на правільных, неправільных, ці як ён там, як это дзяліў. Што гэта? Чарговыя на публіку? Ці вот у чым прычына? І ты разабраўся, як будуць дзяліць? Слухай, ну, глядзі, да. Ну, па-першае, у нас ёсць правільныя пасярэднікі, неправільныя пасярэднікі, а ёсць пасярэднікі тыя, которые каму трэба пасярэднікі, да, як мы ведаем, ну, там, Беласу, калі трэба, да, там у нас вось пасярэднікі, чые фамілія пачынаецца на Л і канчаецца на Ко. Не, на Лу пачынаецца і Кашенко заканчваецца. Ну, ці, да, імёны толькі могуць мяняцца. Гэта не латушка, да. Вось, ну, па-першае, гэта. Па-другое, ну, слухай, там адна з мераў, там, ну, там шмат мераў, яны такія, там, вось тое зрабіць, гэтае зрабіць. Адна з мераў, гэта стварыць цэнтралізаваны нейкі орган, які будзе займацца вось гэтымі дзяржаўнымі закупкамі. Ну, то бок, яны хочуць стварыць нейкага суперпасярэдніка, ну, такога, як бы, канчатковага пасярэдніка, вось пасярэдніка, які пасля которого ўжо нічога не будзе, толькі ён будзе, да? Ну, то бок, яны хочуць гэта ўсё сканцэнтраваць у сваіх руках. То есть, то бок, ну, гэта вельмі проста. Ну, то есть, то бок, ну, мэта такая. Усё сканцэнтраваць у сваіх руках, каб вось усё, каб нічога лішняга чужым людзям не даставалася, каб усё ішло у сям'ю. То бок людзі, якія троху разумеюць працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі і што сябе ўяўляе рынкавая эканоміка Лукашэнкі,
яны намёкі адразу зразумелі і альбо как бы хапай што можаш і сыходзь, альбо как бы шукай сабе как бы крышу под дзе будзе пачынацца налу і заканчивацца шэнка. Да. Вось. Ну іншая справа, што я вельмі скептычна стаўлюся да таго, што ім удасца гэта стварыць, ну просто вельмі скептычна, тому что ну гэта складаная сістэма. Ну вы не можете стварыць гэтага адзінага вось такого суперпасярэдніка, які будзе вам там пасярэднічаць, тому что ну гэта просто немагчыма. Вось. Таму я скептычна стаўлюся да перспектывы, але ну мэта такая. Ну і гэта адбываецца, глядзі, гэта адбываецца шкалі, гэта адбываецца ва ўмовах, калі сітуацыя са знешнім гандлем яна пагаршаецца, вельмі моцна пагаршаецца. Ну і гэта кожны раз адбываецца, калі вось ёсць праблемы там, калі фінансавыя потокі змяншаюцца, да, то ну як бы не хочацца іх аддаваць у чужыя рукі, то хочацца захаваць іх у сябе. Вось і ўсё. Слухай, як ты лічыш, наколькі усе гэтыя вось апошнім часам іх даволі шмат і даволі добра прафесійна зробленыя расследаванні па дзейнасці сям'і гэтых самых алігархаў, так званых кішэнных, всіх гэтых гаманцоў Лукашэнкі, і гэты робіцца і расследовательскім цэнтрам, і бюро, і іншымі нашымі калегамі, журналістамі, расследавальнікамі. Наколькі гэта ўплывае на рэжым? Наколькі гэта б'е яго? Ці вот што? Слухай, ну насамрэч я мяркую, што ўплывае, таму што ну як бы ну не ў маральным сэнсе, конечно, да. Вось, а просто гэта ж робіцца вядомым ну усялякім недобрым структурам, якія санкцыі всякие вводзяць там, да, там могуць перакрыць там нейкі ручаёк грошай, які цячэ, вось ён так цёк сабе, ніхто не звяртаў увагу, а тут звярнулі ўвагу, узялі і перакрылі, перарубілі. Таму я мяркую, што так, гэта ўплывае, асабліва калі гаворка ідзе пра тое, што кантралюе Лукашэнкі кантралююць насамрэч і пра тое, як яны абыходзяць санкцыі. Ну да, з улікам таго, што Лукашэнкі пладзяцца, там ужо не толькі дзеці, унукі, а хутка і праўнукі пойдуць, а ўсім хочацца есці і хочацца есці з залатых талерак, то даводзіцца вот прыдумляць розныя там схемкі, як там што сябе падпарадкаваць. Але я узгадаў гэтую сітуацыю з нагоды таго, што сёння стала вядома, што нашага калегу, дарэчы, былога супрацоўніка Еўрарады, журналіста з расследавальніцкага выдання бюро медыа Алексея Карпека завочна заключылі пад варту по крымінальнай справе, якое у дачыненні да яго нібыта расследуецца ў Беларусі. Гэта быў такі лёгкі анонс. Справа ў тым, што заўтра у сераду са прэзентацыяй свайго чарговага расследавання пра сям'ю і пра гаманцоў Лукашэнкі у нас у эфіры будуць прадстаўнікі бюро медыа Ксенія Вязнікоўцева і яе калега, якія раскажуць пра чарговае расследаванне, чарговыя выяўленыя схемы па заробку сям'ёй грошай. Так што не забывайте подписываться и приходите на наши эфиры. На завершение. Все ж таки вот узгадали тему ось структуры, якія там санкцыі уводзяць. Апошнім часам шмат мы чуем нават з боку часткі дэмсілаў про тое, што трэба там санкцыі адмяняць, трэба там, можа быць, палітыку Еўросаюза мяняць. Але нават тыя, хто выйшаў недавно, кшталту Алеся Беляцкага, альбо таго ж самага Віктора Бабарыкі, заявілі пра тое, што ну далёка не ўсе санкцыі і далёка не мэтазгодна іх здымаць. Працуюць? Ну, конечно, яны працуюць. Ну яны відавочна працуюць. Ну то бок людзі, якія кажуць, што санкцыі не працуюць, вось ну бачыце, там Пуцін вядзе вайну, Лукашенко там сядзіць ва ўладзе, рэжым не змяніўся. Ну так, Пуцін вядзе вайну, Лукашенко сядзіць ва ўладзе, але санкцыі змяншаюць іх магчымасць зарабляць грошы, змяншаюць магчымасць Пуціна зарабляць грошы на вайну, змяншаюць магчымасць Лукашенко дапамагаць Пуціну зарабляць грошы на вайну, яны змяншаюць магчымасць забіваць там украінцаў, яны змяншаюць вось гэту устойлівасць улады, якая ёсць. Ну яны не спрацуюць
там аднамаментна, але яны падточваюць гэта і ну яны відавочна просто відавочна працуюць. Каб яны не працавалі, то не ездзілі б гэтыя ўсе эмісары і не прасілі б гэтыя санкцыі здымаць, да? Ну мы ж чулі, што санкцыі робяць нас мацнейшымі, да? А чаго вы просіце тады іх здымаць? Ну, наоборот, просто моца ўжо столькі, што ўжо не змяшчаецца ўсё. Трэніруйцеся, яшчэ будзеце мацнейшыя там. В арганізме моц вся не змяшчаецца. І насамрэч як бы Бабарык абсалютна слушную рэч сказаў, ну про якую і іншыя казалі там, ну і але ён сказаў гэтую слушную рэч. Санкцыі ўводзіліся не за беларускіх палізняволеных. Ну то бок за беларускіх палізняволеных санкцыі. Слухай, ну там гэта смешныя былі санкцыі, да? Просто давай персанальныя найперш. Нейкія персанальныя супраць нейкіх суддзяў, ОМОНаўцаў і гэтак далей. Ну няхай сабе іх здымаюць, ради бога, чаму не. Вось санкцыі ўводзіліся за пасадку самалёта, за міграцыйную вось гэту пагрозу і за вайну. Ну я просто іх перачисляю ў храналагічным, пералічваю іх храналагічным парадку. Ну як бы міграцыйная пагроза засталася, вайна нікуды не дзелася. Таму калі кажуць, калі нехта кажа еўрапейцам, а давайте вы будете здымаць санкцыі, а гэта вашыя санкцыі, вы іх увадзілі, каб казаць, што здымаць. Вот так вот. Ну, дарэчы, вот про міграцыйны крызіс таксама можете пачытаць, зайшоўшы на сайт Еўрарады, там ці наш телеграм-канал, дзе даюцца звесткі з памежных службаў Літвы і Латвіі, да прыкладу, то, як кажуць, вясна, сонца прачнулася і мігранты прачнуліся і пачалі атакаваць межы вот, Літвы і Латвіі. На польскім накірунку пакуль што зацішша, але штосьці ёсць падазрэнне, што таксама магчыма ненадоўга. Ну паглядзім, Кол прыедзе, парадак навядзе, да? Спадзяемся. Дзякуй вялікі. Андрэй Махоўскі быў з намі ў эфіры. Нагадываю, што варта подпісацца не толькі на YouTube канал Еўрарады, але і на праграму Оптымум на канале Беларусы і рынок, дзе аўтарам і вядоўцам Андрэй Махоўскі з'яўляецца. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.